Хвала Христу! Працягваем з вами 18 раздзел Евангелия ад Матвея. І тут гучыць тэма такая неадназначная пра навука пра дзяцей. Прымаць дзяцей, прымаць малых. І зараз чарговая частка у гэтым жа кантэксце навукі, як прымаць малых. 5 верш. «І калі хто прыме адно такое дзіця у імя маё, той мяне прымае. А хто спакусіць адно з гэтых малых, якія вераць у мяне, таму лепш павесіць на шыю млынавы камень і патапіць у марской глыбіні». Складанасць тэксту у тым, што вялікая верагоднасць, і так большасць каментатараў глядзяць, што ў дадзеным выпадку Христос ужо гаворыць не пра малых у сэнсе ўзросту, не пра дзяцей, так даслоўна, як мы гэта разумеем. Матвей падае навуку Христовую як рэдакцыю. Ён збірае гэтыя розныя эпізоды прапаведвання Хрыста, і ён сам робіць сваю рэдакцыю. І між іншым звяртаюць увагу, што у гэтым хіба што складанасць, што розныя выказванні Хрыста ў розныя часы ён проста падабраў пад тэму, што гаворка ідзе пра дзяцей. Хаця выглядае на тое, што тут нібыта гучыць мова пра дзяцей, але як усё адно як матыў мяняецца навучання Хрыстовага. І калі ў пачатку мы з вами мінулы раз разважалі, пытанне задаюць вучні, хто вялікі, хто большы ў Царстве Божым, і Христос бярэ даслоўна дзіця і паказвае яго. Хаця таксама ўжо і тады гучаў матыў у пераносным сэнсе, але ўсё-такі вучні глядзелі на канкрэтнае дзіця. То тут вялікая верагоднасць, што ўсё-такі тэма яўна мяняецца. І матыў дзеці, ён гучыць зусім у іншым сэнсе ўжо. І таму некаторыя гэты 5 верш яго адносяць нават да наступнай тэмы. Не звязваюць яго з гэтым прыкладам, калі вучні глядзяць на дзіця, пастаўленае сярод іх. Некаторыя лічаць, што ідзе размова пра сіротаў, але гэта даволі, дапусціць можна, канешне, такі варыянт. Калі хто прымае адно такое дзіця ў імя маё, то і мяне прымае. Можна дапусціць, што это дзеці-сіроты, ці абяздоленыя, ці з праблемных сямей, але зноў жа вялікая верагоднасць, што не, што ідзе размова пра нешта іншае. Скарэй за ўсё ідзе размова пра хрысціянаў, которые робяць першыя крокі. І менавіта таму наступная частка навучання Христовага будзе мова пра спакусы, хто спакусіць аднаго з гэтых малых, якія вераць у мяне. Вялікая верагоднасць, што мова тут не пра дзяцей, а пра тых, хто робіць першыя крокі ў веры. Апостол Ян у сваім першым лісце, ёсць такія цікавая навука, мала зразумелая для нас у апостола Яна, калі ён кажа: «Я напісаў вам дзеці, я напісаў вам юнакі ці хлопцы, я напісаў вам старцы». Ідзе размова не пра узрост, а пра тых, которые ўжо духоўнае жыццё заглыбіліся, пра тых, которые растуць, і пра тых, которые робяць першыя крокі. Гэтыя розныя стадыі жыцця духоўнага. Таму большасць каментатараў усё-такі бачаць, што тут ідзе размова менавіта пра такіх малых. Пра тых, хто па ўзросту дарослы, але робіць першыя крокі. І на гэта я б звярнуў увагу, што гэта найбольш верагодна. Што значыць, што прыняць такіх малых у імя Христовае? Магчыма, можна так разумець, што ўсё адно Христос прыходзіў у гэтых людзях. Падобна, як Гасподь наш кажа ў 25 раздзеле Евангелия ад Матвея: «Я быў галодны,
я быў прагнучы, я быў хворы, я быў у турме, а вы прыйшлі да мяне там ці дапамаглі мне. Магчыма, не трэба аж так даслоўна неяк прабаваць містычна вось у хворым убачыць Хрыста. Але ўсё-такі трэба ўсур'ёз успрыняць гэтыя словы хрыстовыя, што памагаючы людзям абяздоленым, мы ўсё адно як памагаем яму. І падобным чынам, магчыма, тут такую паралель можна правесці, што праяўляючы клопат пра людзей, которые робяць першыя крокі ў веры, мы ўсё адно як дапамагаем яму самому. Гэта адна версія тлумачэння. Другая версія, што значыць прыняць вось дзіця ў імя яго, гэта значыць, што ты такім чынам удзельнічаеш у ягонай місіі. Ты такім чынам прычыняешся да павелічэння Царства Божага. Магчыма, так таксама можна разумець гэты тэкст. І я на яго звяртаю яшчэ ўвагу. Чаму? Таму што, напэўна, у кожнага з нас нейкі свой вопыт духоўны ёсць, але, па майму вопыту, гэта яшчэ не так проста прыняць людзей, которые робяць першыя крокі у веры. Не так проста па розных прычынах, таму што яны многа чаго не разумеюць, і табе трэба тлумачыць ці даказваць рэчы, которые для іншых элементарнейшыя, которые для цябе ўжо даўно пройдзеныя, базавыя, а тут трэба цярпліва тлумачыць. І па-чалавечы проста, ведаючы сябе, часам не хапае гэтай цярплівасці. І так як дзеці, трэба ўспрыняць, што яны многага ведаць не могуць, што на сілу ім не дакажаш, што трэба проста закінуць інфармацыю і цярпліва чакаць у надзеі, што чалавек зразумее, а магчыма, не зразумее. І так як дзіцёнку, мы ж яму не даказваем, калі дзіцёнак, дзіця не разумее, што зямля круглая. Таму што яшчэ такі ўзровень ягоны. Прыйдзе час, і ён зразумее, для яго эта праўда станецца яснай. Але на тым моманце, пакуль ён не разумее, мы не прабуем яму на сілу нешта даказваць. Найчасцей так здаровыя бацькі сябе паводзяць. Інфармацыю закінулі, дзетанька, ведаеш, зямля круглая, і ўсё. І на гэтым скончылася. Калі зразумееш, тады зразумееш. І падобна тут. І таму ў гэтым складанасць, што часта цярплівасці гэтай не хапае. Таму што нам хочацца, каб яны ўжо былі як мы, ці падобна думалі, а там людзі не, ім трэба свае этапы прайсці, на гэта трэба час, часценька годы, а нехто ўвогуле не пойдзе нават, і ён ніколі не зразумее нейкіх базавых рэчаў. І табе трэба пакорна проста ўспрыняць, што ён як дзіця. Я так часам, можа такі прыклад, часам прабую людзям тлумачыць, што не толькі рэлігійнасцю мы жывём, не толькі культам. Это адзін з элементаў жыцця веруючага чалавека. Это адзін толькі з элементаў, і далёка не найважнейшы. А Слово Божие, пазнаць, што Гасподзь гаворыць. Пра Слово мы пазнаём, што Бог думае. Это фундаментальнае. І з чым я часта сустракаюся, што людзі проста это не чуюць, не разумеюць, лянівыя, ім не хочацца ў гэта ўлазіць. Некаторыя скажуць, заўсёды жылі там без Слова Божага, далей будзем жыць, цэлае пакаленне выхаванае без Слова Божага. І ты разумееш, што перад табой проста дзеці. І даказваць на сілу, уламаваць, ушатаваць, ім трэба самім зразумець, што это важна. І цярплівасці часам не хапае, таму што нервы бяруць. Таму што ты думаеш, як можна не ўспрымаць таго, што фундаментальнае і базавае. Як можна гэтага не разумець? А не, дзеці гэтага не разумеюць. І таму трэба мець цярплівасць, і это не так проста. А яшчэ цяжэй, калі гэтыя дзеці, так у кавычках бяру, дзеці, калі яны ганарлівыя, калі яны ўпэўненыя ў сваёй праваце. Яны сапраўды мала ў чым разбіраюцца, але затое яны ўпэўненыя, што яны ўсё ведаюць.
Падобна як малыя дзеці, таксама яны будуць табе часам даказваць нейкія смешныя гісторыі, але так будуць даказваць, як бы проста вот увесь свет круціўся вакол іх. Ну і тут тым больш цярплівасці не хапае. Да, тым больш хочацца з такіх смешных адносінаў саскочыць. І таму гэты прызыў Христовы, ён для мяне нават асабісты, ён нейкі такі важны. Што такое дзіця трэба прыняць. Вот яно смешнае, гэтае дзіця, нават калі этаму дзіця ўжо 40 і 50 гадоў. Але ў плане вопыту веры смешнае, тупаватенькае, наіўнае, пыхлівае, ганарлівае. Што можаш, то і рабі. Вот закінь там нейкую інфармацыю, і глядзі, а ну ж нешта прарасце. І далей 6 верш. Хто спакусіць аднаго з малых гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш павесіць на шыю млынавы камень і патапіць у марской глыбіні. І вось гэты кантраст, ён па-свойму ўражвае. Што з аднаго боку мы чуем, таксама ж мова ідзе пра дарослых людзей, якія вераць у мяне. Гэта не пра наіўных дзяцей, которые яшчэ нічога не пазналі. Пра тых, хто робіць першыя крокі ў жыцці духоўным. Яны паверылі ў Господа. І вось кантраст у тым, што спачатку Христос кажа, што трэба іх прыняць. Это нешта такое мілае, чулае, нешта такое па-бацькоўску, з любоўю звязанае. А тут раптам мова ідзе пра тое, што ёсць такія выпадкі, калі вось гэтых дзяцей іх можна спакусіць. Зараз дойдзем яшчэ да гэтага. Не надта мне адпавядае гэтае слова, не падабаецца мне у дадзеным выпадку пераклад беларускі. Магчыма, па-другому і нельга зрабіць, але таму што слова спакуса, як па мне, не да канца адпавядае рэчаіснасці. Рускі пераклад кажа саблазн. Гэта ўвесці ў нейкі зман такі. І Христос кажа, што это страшная рэч, таму што, уводзячы ў зман тых, хто робіць першыя крокі, ты, у прынцыпе, іх нішчыш. І што такога Христос кажа? Што такому чалавеку, который з'яўляецца саблазнам, который, можна сказаць, дае дрэнны прыклад. У чым сутнасць саблазна? Чалавек, калі ён робіць першыя крокі, ён даволі такі наіўны. У яго з'яўляюцца нейкія ідэалы, куміры, ён слухае, такі чалавек, ён адкрыты, ён упітвае. Падобна як дзеці, як дзеці слухаюць. Ты можаш ерунду всялякую гаварыць. Мы дзецям здольныя казкі распавядаць, яны вераць. Таму што яны не пазналі гэты свет, у іх няма вопыту. Яны давяраюць бацькам і той інфармацыі, которую бацькі ім даюць. І гэта вялікая адказнасць. І падобна ў жыцці духоўным, людзі, которые робяць першыя крокі, яны глядзяць на тых, которые, ўжо ў хрысціянстве даўно. І яны наіўныя, яны ўспрымаюць многае, яны не здольныя неяк крытычна глядзець, прафільтраваць многія рэчы. Яны наіўныя. І вось на гэтых этапах такіх людзей можна зламаць, таму што яны адкрытыя, яны давяраюць. І Христос кажа, што гэта настолькі страшна, зламаць людзей, которые з гарачымі сэрцамі ідуць за Господам, шукаюць яго. Як псальміст кажа, цар Давід моліцца ў псальмах, кажа, каб не пастыдзіліся тыя за мяне па маёй прычыне, тыя, которые вераць у Цябе, Божа. Каб яны не асароміліся, каб я не стаў вось такім чалавекам, што яны спатыкнуцца аб мяне. Давід разумее, што это страшна, калі па тваёй прычыне спатыкнуцца іншыя на шляху веры. І Христос кажа, яшчэ страшней Христос паказвае, што такому чалавеку лепш камень на шыю, тут ужо многія кажуць, это млынскі камень ці не млынскі, тут няма розніцы зрэшты.
камень на шыю і лепш у глыбіню марскую. Вось этот вобраз даволі цікавы, таму што для габрэяў гэта адна з самых страшных караў, якая толькі магла быць. Габрэі ўвогуле баяліся мора. Пра гэта кажуць многія біблісты. Яны стараліся туды нават не глядзець і за мора не плаваць. Зрэшты, і не плавалі ў большасці. І для іх мора гэта бездань, гэта нешта бясконцае, гэта смерць, гэта прысутнасць таксама зла і злых духаў. Такія вобразы ў Бібліі будуць ужывацца, глыбіні марскія. Таму, зрэшты, калі мы чытаем у Старым Запавеце пра прарока Йону, которага выкідваюць у ваду, у мора, і яго гэтая рыба праглынула. Кітос па-грэцку это таксама тхлань. Таму гэта вобраз, это не факт, што это рыба, гэта скорей магчыма нейкія вобразы такой духоўнай, дэманічнай, пякельнай рэчаіснасці, нейкай страшнай рэчаіснасці. Так тлумачаць многія. І нават калі каралі смерцю, то у рымлянаў была такая форма пакарання смерці, што маглі вывесці ў мора людзей і з камянямі іх укінуць у ваду. Рымляне так каралі. Габрэі сабе такога не маглі дазволіць. Не сказаць, што габрэі там лагодныя ці гуманныя, даволі такія агрэсіўныя, нават у форме там пакарання, біць камянямі і так далей. Вось, але ўкінуць у мора не, яны пра такое нават не думалі. І вось Христос кажа, што той, хто спакушае, хто будзе прычынай спатыкнення вось гэтых вот свежачкоў, которые ідуць толькі за Господам, пачынаюць ісці, калі ты будзеш прычынай іхнага згаршэння, то лепш цябе вот так вот аддзяліць і, карацей, аддзяліць цябе. У нейкай ступені вот так вот гавораць, што камень млынскі ў мора, там дакладна нікога не будзе. Это не тое, што нават можна разважаць, што Господь гатовы пакараць за такое, можна і ў гэтым ключы разважаць, але таксама разважаюць даследчыкі Бібліі ў такім ключы, што такога чалавека лепш аддзяліць, который будзе прычынай спакусы для іншых. Лепш, каб ён ні на кога не ўплываў. Аддзяліць яго ад грамады веруючых людзей, ад народа Божага. Каб ён не спакушаў. Вот это, між іншым, значыць вывесці яго ў мора далёка-далёка. Туды ніхто не паплыве. І вось гэтыя вобразы, яны па ідэі павінны паказваць, наколькі тэма сур'ёзная. Што лепш такога чалавека ізаляваць. Само слово «саблазн» мы ўжо разважалі з вами трошку, крыху раней у Евангеліі Матвея гучала гэтая тэма. Грэцкае слово «скандалён», калі не памыляюся, так гучыць. Яно даслоўна азначае камень спатыкнення. Камень, аб які спатыкаюцца тыя, хто ідзе па дарозе. Мяне той вобраз ён так неяк зачапіў і нават уразіў, таму што ён прамаўляе. Вот чалавек, который пачынае жыць верай, першыя крокі робіць, ён даволі такі наіўны, ён ідзе па гэтай дарозе, упэўнены, што калі ён стаў хрысціянінам, калі ён пакаяўся, калі ён увайшоў у касцёл, ён упэўнены, што тут яго ніколі нічога дрэннага не сустрэне. Тут веруючыя людзі, которые любяць адзін аднаго. Гэта дом Божы. Тут самае-самае светлае, самае добрае. І вот з такой наіўнасцю, ідучы, ён раптам спатыкаецца аб камень. Вось гэтае слово «саблазн» альбо «скандалён» даслоўна азначае спатыкнуцца аб камень. Таму і пра Хрыста будуць казаць, у Евангеліі будзе напісана, што ён стаўся для габрэяў камнем спатыкнення. Яны саблазніліся аб яго. Яны спатыкнуліся аб Хрыста. І, гэты вобраз, з камнем мяне асабіста, ён неяк там кранае і ўражвае. І што нам важна ведаць у гэтай тэме? Я думаю, па-першае, трэба звярнуць увагу, ці вось гэты саблазн, ці ён адбываецца свядома ці несвядома.
Таму што мы можам стацца такім камнем спатыкнення для іншых несвядома. Мы гэтага не хацелі. Напрыклад, сказалі нешта не падумаўшы. Сказалі тое, што можам сказаць сваім сябрам, которые даўно ў веры з Господам, а тут перад табой людзі, которые, яны не здольныя пачуць такой інфармацыі. І тады для іх это нейкі саблазны, яны спатыкаюцца. Яны ў шоку ад такой інфармацыі ці ад такога выказвання, напрыклад. Але ты не маеш злой волі, так выйшла. Таму вось этот саблазн, ён можа быць свядомы альбо несвядомы. Канешне, калі свядомы, калі нехта спецыяльна, просто не маючы ў сабе нават ужо такой веры ці асноваў, ён не бачыць ніякай праблемы, што іншаму паказваць грэх, напрыклад, што я грашу, назваць это нормай нейкай, што для некага это становіцца норма такая, і простая рэч. Ён все адно як спецыяльна это робіць, ён не бачыць у этом ніякай праблемы. Таму я трошку адрозніваю. Этот саблазн, ці так выйшла нечаянна, ці ўсё-такі это стыль жыцця, нейкая пазіцыя чалавека. І тады цяжкасць, канешне, зусім іншая. І праблема як у адным выпадку, так і ў другім. І трэба нам упакорыцца, што без Духа Святога тут сапраўды не разбярэшся. Без мудрасці Божай тут не разбярэшся. Нам, канешне, заўсёды хочацца нейкія правілы ўвесці. Што ні ў якім выпадку ніколі не саблазняць і заўсёды асцярожным быць, і ніколі ніякага слова больш сур'ёзнага, суровага не сказаць, таму што людзі не так зразумеюць, і для іх это будзе саблазнам. Нам прасцей так нават у нейкія крайнасці ўпасці, але не, так няма. Пра што хачу сказаць, што Христос для слухачоў ягоных, ён у многіх выпадках аказаўся саблазнам. І гэта не была трагедыя. Людзі аб Хрыста сапраўды спатыкаліся. Яны не гатовыя былі бачыць тое, што ён робіць. Многія габрэі не гатовыя былі бачыць, як Христос адносіцца да шабату. Для іх это было скандальна. Яны горшыліся. Яны злаваліся на яго, у канфлікт уваходзілі. Але у провідзе Божым ім трэба было ўбачыць нешта іншае, нават калі яны не здольныя гэтага бачыць і пачуць. Нават калі яны спатыкаюцца, ім трэба ўбачыць, таму што тады не будзе ніякага роста, тады не будзе ніякіх зменаў, не будзе ніякай дынамікі жыцця духоўнага. І таму вось этот момант трэба ўлічыць, што сапраўды трэба мудрасць Божая і вадзіцельства Божае, і асцярожнасць, страх Божы, каб зразумець, ці сапраўды гэта саблазн нешта здаровае, і трэба людзям спатыкнуцца. Альбо тут ужо сапраўды, это нешта перагнулі. Напрыклад, цікава, што ў Пісанні спецыяльна паглядзеў некаторыя тэмы, у адносінах да Хрыста. Мы з вамі мелі 17 раздзел Евангелія ад Матвея, дзе ў 17 вершы пытанне пра падатак, Христос кажа Пятру, каб злавіў рыбу, выцягнуў адтуль манетку і кажа такія словы: «Каб нам не спакусіць іх, ідзі на мора, закінь вуду і вазьмі першую рыбу, каб нам не быць саблазнам для іх». То есть Христос у дадзеным выпадку бачыць, што не, тут нікому нічого даказваць не трэба, трэба проста заплаціць падатак, таму што яны гэтага не зразумеюць. І ён зацікаўлены, каб не быць саблазнам. Але, напрыклад, іншыя тэксты, напрыклад, у Евангелія ад Матвея, 24 раздзел, 10 верш, мы чытаем: «Тады шмат хто зняверыцца і будуць выдаваць адзін аднаго і ненавідзець адзін аднаго». Христос кажа пра апошнія часы, пра пераслед, калі пачнуцца ганенні на веруючых. І ён кажа, у моманце пераследу зняверыцца, ўжыты беларускі пераклад, саблазняцца людзі. Яны спатыкнуцца, бо яны не чакалі, што Бог нешта такое дапусціць. Ім здавалася, што калі ты з Богам, то ўсё павінна быць гладка, і праблем ніякіх не можа быць.
А тут раптам, оказывается, прыйдуць ворагі, знішчаць дзяржаву, знішчаць святыню, і это ўсё Бог дапускае. І пачнуцца ганенні. І бачу, што сапраўды ў жыцці, вось калі людзі наіўныя і не ведаюць святога пісання, яны думаюць, што калі ты з Богам і молішся, то у цябе ўсё павінна быць гладка. Людзі спатыкаюцца, таму што прыходзяць праблемы, а ты з Богам, а ты молішся, а праблемы не вырашаюцца людскія. І людзі спатыкаюцца, але трэба, каб спатыкнуліся. Ну таму што яны жывуць у ілюзіі. По-другому не атрымаецца. Вось. І, напрыклад, Евангелія ад Марка, 4 раздзел, 17 верш. Христос тлумачыць прыпавесць пра сейбіта і сказаў ім: не разумееце гэтай прыпавесці, а як жа зразумееце ўсе іншыя прыпавесці. Сейбіт сее слова, трошку прапушчу, і 17 верш. 16-17. Пасеяныя на камяністых месцах гэта тыя, хто як толькі пачуе слово, адразу з радасцю прымае яго, але не мае ў сабе кораня і не сталы. Потым, калі за слова настане ўціск ці пераслед, адразу спакушаюцца. Тут уже тое слово саблазн. Не маюць пастаяннага корня, а ён павінен быць. Людзі павярхоўна жылі. То есть яны наіўна думалі, што ўсё будзе гладка, таму што ты з Господам. Яны прынялі слова, да, але корань не глыбокі. Это ўсё даволі павярхоўна. Вось, і людзі спакушаюцца, і по-другому не атрымаецца. Альбо, напрыклад, эўхарыстычная мова, калі Христос гаворыць, што будзеце есці цела і піць маю кроў, это 6 раздзел Евангелія ад Яна, там таксама напісана, што многія, пачуўшы гэта, яны саблазніліся. Яны не здольныя былі такога пачуць, але Христос не перажывае, ім трэба гэта закінуць. І многія, саблазніўшыся, адышлі тады ад Хрыста, і Христос таксама за гэта не перажывае, ўсё адно так павінна было быць. Это Яна будзе 6:61. Альбо, напрыклад, яшчэ адзін тэкст у Евангелія ад Марка, 6 раздзел, 3 верш. Мы чытаем: калі людзі у Назарэце, ведаючы Хрыста, яны жылі разам з ім, і раптам чуюць, што ён становіцца вялікім прапаведнікам, настаўнікам, цуды дзеецца, а яны ведаюць яго. Яны ведаюць, з кім ён рос, хто яго сям'я, хто родныя ягоныя. І вось тады гучыць тэкст такі: ці ж гэта не Цясляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Симона, ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І абураліся на яго. Ну, зусім нешчаслівы. Слова нешчаслівае. Абураліся, там абурацца не было на што. Христос нічога ім не зрабіў. Яны саблазняліся. Яны спатыкаліся. Таму што яны з ім жылі разам, яны гуляліся з ім, для іх ён быў звычайным чалавекам. А тут раптам аказалася нешта іншае, нехта іншы, яны гэтага не вытрымлівалі. Таму, падсумоўваючы, увогуле паслуга Хрыста, яна сталася саблазнам для многіх. Людзі не здольныя былі прыняць яго. І по-другому нельга было. Значыць, ім трэба было нарвацца на яго, які быў камнем спатыкнення. Але з іншага боку, вот ёсць эпізод з манеткай, дзе Христос не дапускае да саблазна і кажа: не, вот тут вот у этом выпадку не трэба, каб саблазніліся. А яшчэ такія эпізоды цікавыя ёсць у апостола Паўла. Напрыклад, пасланне да рымлянаў, 14 раздзел, вершы 17-21. Мова пра ежу. Як ведаем, язычнікі складалі ў ахвяру ідалам сваім ежу. І язычнікі перажываюць на вяртанне, прыходзяць у хрысціянства. І ўзнікае пытанне, што з гэтым усім рабіць. Апостол Павел, падобна як і Пётр, Гасподзь іх вучыць і аднаго і другога, што ежа, то ўвогуле справа другарадная, не ў ежы справа.
І апостол Павел робіць выснову, да, што ў прынцыпе это без розніцы. Ясі ты гэтую ежу з капішчаў паганскіх, ці не ясі. Розніцы ў гэтым няма. Але бо валадарства Божае гэта не ежа і піццё, але справядлівасць, спакой і радасць у Духу Святым. Хто ў гэтым служыць Хрысту, той падабаецца Богу і ў пашане ў людзей. Таму будзем шукаць таго, што служыць спакою і ўзаемнаму збудаванню. Дзеля ежы не знішчай справы Божай. Усё чыстае, але становіцца кепскім, калі чалавек, які есць, прычыняецца да чыйгосьці спатыкнення. Пра што ідзе размова? Аўтар паслання да рымлянаў, вялікая верагоднасць, што апостол Павел, кажа, што царство Божие – то ўвогуле не справа ежы, это справядлівасць, это зусім іншае паняцце. Это справядлівасць, праўда, радасць, вернасць Богу. Вот это вот царство Божие. Ежа – это ўвогуле ерунда нейкая. Але калі праз ежу, праз гэтую тэму спатыкнуцца іншыя, которые пакуль што не гатовыя пачуць этой тэмы, а не гатовыя будуць габрэі, для которых эта паганская ежа – это просто катастрофа. І яны не гатовыя далей рабіць крок пакуль што. І Павел кажа, калі яны аб гэтую тэму спатыкаюцца, а ты ведаеш, што ўсё это ерунда, то не, лепш тады ўжо з ежай ўсё-такі асцярожненька, каб іх не спакушаць. Каб не адкінуць іх ад царства Божае праз такую ерунду, як ежа з гэтых паганскіх капішчаў. Вось пра што кажа нам пасланне да рымлянаў. І падобны матыў будзе гучаць у першым пасланні да Карынфянаў, 8 раздзел, вершы 9-13. Але глядзіце, каб вашая свабода не стала прычынай упадку для слабых. Свабода ад вось гэтай ідэі ежы. Пра гэта ідзе размова. Хрысціяне у Карынфе, яны ўжо становяцца свабоднымі. Яны разумеюць, што не, мы не будзем у гэта гуляцца. Вот яны вызваліліся, да, такая свабода думкі ў гэтым плане, здаровая свабода думкі. Але Павел кажа, глядзіце, каб вашая свабода не сталася прычынай упадку для слабых, таму што яны не гатовыя да гэтай тэмы. Бо калі хто ўбачыць, што ты, маючы пазнанне, сядзіш за сталом сярод язычніцкіх ідалаў, то ці яго сумленне, будучы слабым, не заахвоціцца есці ахвяры, прынесеныя ідалам. Што атрымоўваецца? Табе, ў прынцыпе, без розніцы, таму што ты разумееш, што ніякіх ідалаў няма, што Бог, ён Бог адзіны. Да, і ты на это не звяртаеш увагу. Але той, хто до конца не гатовы зразумець эту праўду, ён будзе лічыць, што паганство – это нармальная справа. Таму што ён зусім іншая выснова зробіць. Ён не гатовы прыняць таго духоўнага этапа, у якім ты знаходзішся. Ён не гатовы прыняць, ён зробіць іншыя высновы. Бо калі хто ўбачыць, што ты, маючы пазнанне, сядзіш за сталом сярод язычніцкіх ідалаў, то ці яго сумленне, будучы слабым, не заахвоціцца есці ахвяры, прынесеныя ідалам. Так, праз тваё пазнанне гіне слабы брат, дзеля якога памёр Христос. І Павел паказвае, што не, гэта неправільна. Што слабы брат не павінен загінуць. Трэба ўлічыць ягоную слабасць. Такім чынам, падсумоўваючы, на жаль, нам хочацца нейкіх ясных правілаў, і ні ў якім выпадку ні для кого не быць спакусай. На жаль, нам хочацца ясных правілаў, але іх няма. Трэба мудрасць і вадзіцельства Святога Духа. Я часам бачыў такія гісторыі, нават здзіўляўся, калі людзі, такія характарныя, не проста характар, яны часам праз свой востры язык маглі справакаваць нейкія канфлікты, нейкія скандалы маглі справакаваць. Я са здзіўленнем стаў бачыць, што ў гэтым ёсць дабро. Хаця ўсе пасля перажывалі, людзі на нервах, але пасля бачыў, што якраз такі, калі ты ўвесь час стараешся быць мірным, тады не ўзнікаюць сур'ёзныя тэмы.
ты ўвесь час стараешся злагодзіць гэтыя вуглы цяжкія. Як некалі недавно пачуў такую фразу, што Христос, ён не змог бы стаяць разам з нашымі сучаснымі прапаведнікамі. Таму што сучасныя прапаведнікі так хочуць дагадзіць усім, што за гэта, напэўна, ніхто крыжаваць цябе не будзе. А Христос прапаведаваў так, што ён дастаў людзей. Яго ўкрыжавалі за гэта. І нешта ў гэтым ёсць. Да. Як у этом разабрацца? Да, я ж не кажу пра людзей скандальных, которые пастаянна правакуюць і ўвогуле не звяртаюць увагу на саблазны. Но это ўсё крайнасці. Таму трэба вадзіцельства Святога Духа, страх Божы і мудрасць Божая, каб зразумець, што часам саблазны, вот яны ёсць і павінны быць, і ўсё нармальна, а часам трэба сапраўды асцерагацца, каб не быць тым, каму ўжо там камень млынскі на шыю трэба. І зрэшты ў Пісанні, яшчэ ў тым самым тэксце мы яшчэ вернемся да наша Матвея. Далей мы чытаем 7 верш. Гора свету праз спакусы, бо спакусы павінны прыйсці, але гора таму чалавеку, праз якога прыходзяць спакусы. Христос кажа, няма такога варыянту, што саблазны не прыйдуць. Мы не жывём у інкубатары, раней ці пазней спакусы прыйдуць, да, але вот, гора таму чалавеку, который сапраўды вот немачных духоўна, ён нішчыць. Гора такому чалавеку. І можа, яшчэ падсумоўваючы эту тэму. Я перакананы, што і па майму назіранню, і нейкаму ўнутранаму адчуванню, ніхто так не нішчыць дзяцей Божых, як святары. Таму што, па-першае, у нас такая і тэалогія, мы гэта падкрэсліваем, што святар гэта як другі Христос. Людзі часта не то, што спрымаюць святара як Бога, да, але сапраўды глядзяць на яго як на нейкага лідара, як на нейкага бязгрэшнага, як на нейкі ідэал, як на нейкі прыклад. І мы самі пра гэта часта гаворым. Часта святары таксама пра гэта гавораць, да, што это вялікі дар, што ў святары Христос прысутны, да, цэлая тэалогія вот такая вот каталіцкага касцёла. І пасля вот усёй гэтай тэалогіі ты раптам бачыш святара, который стаіць курыць, як ні ў чым не бывала, напрыклад. Который спакойна ўжывае алкаголь, прычым можа так вот да п'янкі добрай ужываць алкаголь. Который з грашмі не лічацца, у яго гэта грашоў поўна. Ён можа сабе дазволіць лётаць, адпачываць невядома дзе, па многа разоў. Ён можа дазволіць сабе будаваць дамы, купляць кватэры, купляць новенькія машыны крутыя з салона. І это ўсё можа той, на каго ты глядзіш, вот як сапраўды на нейкага такога вось Божага чалавека. Я ўжо маўчу ўвогуле пра нейкія раны ў канфесіянале падчас споведзі, таксама гэта ёсць. Маўчу пра сексуальныя нейкія праблемы. Будзьма шчырыя, яны ёсць. Да, калі святары свядома, а часам несвядома, часам свядома, спакушаюць дзяўчат, да, і ёсць гэтыя гісторыі, на жаль, это факты. І вот чалавек, который дзіця, ён робіць першыя крокі. І ён усё спрымае, вот, што святар яму гаворыць, што паказвае, трансліруе. Я ўпэўнены, ніхто так моцна не раніць, вот менавіта як святар. Канешне ж, людзі светскія раняць. Канешне ж, і ты прыходзіш у касцёл, да, і тут сидять нейкія сварлівыя бабы, которые тебе готовыя задушыць толькі за тое, што ты не так памаліўся, не так на каленка стаў, не так перахрысціўся. Да, і, это таксама саблазны такія гісторыі. Але святары больш. Ці там бачыш ты тых, которые ў церквах, у касцёлах, а пасля чуеш, што яны робяць там недзе, скажем так, па-за сценамі святыні. Да, гэта таксама саблазн. І ты думаеш тады, навошта мне такое хрысціянства, калі тут, в прынцыпе, Богом не пахне, вот гледзячы вот на такіх людзей. Да, гэта таксама саблазн. І яўна не той, который хоча Господь. Але святары яшчэ больш будуць раніць.
Ну, неяк так, так бы я сказаў. Таму нават у гэтым ключы вот этот мора і камень млынскі, як разважае Христос. Мне падабаецца эта ідэя, это не моя, это я вычытаў такія каментары, да, што той, хто сеяць вот такі вот саблазн, спакусу сярод веруючых, асабліва такіх вось неўгрунтаваных, малодзенькіх, наіўных, той, хто сеяць вот такі вось грэх, таго лепш аддзяліць ад супольнасці веруючых. Вот як у мора, і ну не то што забіць, не ў гэтым ключы разважаю, а аддзяліць. Таму што ён будзе нішчыць народ Божы. І для мяне вялікая крыўда, калі з тымі самымі святарамі, частенька то, на жаль, практыка ў касцёле ёсць. На жаль. Што калі грахі святароў ёсць, іх проста пераводзяць у іншую парафію. Ці неяк там прабуюць это затушыць, каб не выйшла на вуліцы, там, да, каб ніхто не даведаўся. Але такі чалавек праблемны, грэшны, часта подлы, у некаторых выпадках, ён далей ўсё адно сваё будзе рабіць. Ось, і як па мне, якраз такі вот, варта нешта такое пачуць, што калі вот такі вот чалавек ёсць саблазнам для іншых, лепш яго ізаляваць ад супольнасці веруючых. Вот это вот для мяне азначае вывесці у мора і камень млынскі. І яшчэ апошні момант, которым мы гэтую тэму скончым, это 8 верш і 9. Калі ж рука твая ці нага твая спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе. Лепш табе ўвайсці ў жыццё аднарукім ці кульгавым, чым за абедзвюма рукамі ці абедзвюма нагамі быць кінутым у вечны агонь. І калі цябе спакушае тваё вока, вырві яго і адкінь ад сябе. Лепш табе аднавокім увайсці ў жыццё, чым з двума вачыма быць кінутым у гіену вогненную. Глядзіце, не пагарджайце ніводным з тых малых, бо кажу вам, што анёлы іхнія ў нябёсах заўсёды бачаць аблічча Айца майго, які ў нябёсах. Вось этот матыў ампутацыі. Это быў 11 верш, мы ім сканчваем наше разважанне. Вось этот момент ампутацыі. Калі вока спакушае, вырві. Калі рука спакушае, адсячы. Як правіла, мы гэта разумеем, як правіла, у адносінах да саміх сябе. Дарэчы, момант вельмі практычны. Я не чуў, каб нехта даслоўна ўспрыняў вось этот тэкст і сабе вырываў вока, которое спакушае. Магчыма, можа, у гісторыі хрысціянства такія выпадкі былі. Магчыма. Хаця сумняваюся. Былі выпадкі з крайняй аскезы. Напрыклад, калі не спраўляючыся з сексуальнасцю сваёй, некаторыя падвіжнікі у такія крайнія пасты залазілі, альбо форма бичавання, каб цела сваё змусіць, каб яно пакутавала, думаючы, што праз гэтыя пакуты вось этой праблемы сексуальнасці з самім сабой, што яны рашацца. Такія выпадкі былі. Але гэты момант, гэты эпізод, навука хрыстовая, яна для мяне вельмі практычная, таму што паказвае, канешне, з аднаго боку, гэта ўжо ампутацыя, назовём это так, это крайнія меры, калі нічога іншага ўжо не працуе, але сапраўды гэта меры дзейсныя. Што значыць? Што гэта значыць? Напрыклад, некага спакушае тэлефон, пастаянна сядзіць гадзінамі ў інстаграме. Што зрабіць з ампутацыяй? Трэба выпісацца з інстаграма, выдаліць гэтае прылажэнне. Некаторыя пазбаўляліся тэлефону. Я ведаў такія гісторыі. Мой адзін знаёмы, которага вельмі спакушала парнаграфія і эротыка, і ён пастаянна ў інтэрнэце ў этом завісаў, залежны ад гэтага быў, пасля ішла мастурбацыя, стандартна, сказаў бы нават. Ён адключыў інтэрнэт дома, ну, на той час, на тыя годы, ён хадзіў правяраць інтэрнэт на пошту. Вот это вот логіка ампутацыі. Калі ў некага завёўся раман, і он там у блуд улез, ці здраджвае мужа жонку, ці, ну, нават не жанаты, не замужні, але ўсё адно сексуальныя ты адносіны блудныя, на працы нейкі чалавек. Што рабіць з ампутацыяй? Памяняць працу. Можна выехаць у іншы горад.
можна заблакаваць кантакт, можна не падымаць трубку. Гэта розныя віды ампутацыі. Яны даволі жорсткія. Але гэта ўжо апошнія меры, яны працуюць. Да, а чаму робіцца ампутацыя ў медыцыне? Для таго, каб не знішчаны быў увесь арганізм, таму часам ампутуюць нагу. Таму што ідзе гангрэна, заражэнне пашло. Таму частку нагі ампутуюць. І таму гэтая логіка, яна даволі такі. З тэлефонамі я чуў не адну такую гісторыю, што людзі божыя, которые не спраўляліся, яны часам нішчылі тэлефон, часам адмаўляліся ад тэлефона, ад кампутара адмаўляліся, ад тэлевізара. Некалі чуў такі прыклад, не буду казаць па прозвішчам, каб не наблыты чаго, але аднаго пастара, который прыехаў у гатэль і недзе там начаваў, включыў тэлевізар, і аказалася, што там былі порнаканалы, нейкія там ці эратычныя каналы. І ён пазываў служачых і папрасіў, каб яму гэтыя каналы заблакавалі. Я не памятаю ўсіх даслоўна нюансаў, але сэнс такі. І даволі цікава, да. Чалавек там раптам начаваў адну ноч ці дзве ці пару начэй, і ён разумеў, што для яго это спакуса, ён можа не вытрываць. Вось з такім варыянтам. Гэта форма ампутацыі. Канешне ж, калі мы моцныя воляй, мы здольныя сябе ўзяць у рукі, тады ампутацыя не патрэбная. У большасці не, мы не здольныя. І тады нам трэба прыгледзецца да большай альбо меншай ампутацыі. І гэта сапраўды сродак дзейсны. І варта да яго прыгледзецца. Другі варыянт, як гэтае слово з ампутацыяй разумець, это пакуль што паказваю вобраз, который датычыць нас саміх, калі мы ампутуем самі сябе. Але другі варыянт, это калі цела Христовае загнаілася, калі оно хворае, калі ў теле Христовым у арганізме супольнасці народа Божага ёсць людзі, которые сеяць зло і саблазн. І эта логіка, што вывесці ў мора, гэта таксама форма ампутацыі. Такога чалавека трэба аддзяліць. У старажытнай супольнасці касцёла выключалі тых, хто яўна жыве, хто адрокся ад Хрыста, хто яўна жыве ў грахах. Іх выключалі з супольнасці касцёла. Яны не маглі хадзіць на еўхарыстыю, таму што яны няслі ў сабе грэх, і яны трывалі пры ім. Апостол Павел ужывае такі тэрмін, калі там брат грашыць брату веры, паставьте такого на замечание, кажа русский пераклад. Гэта значыць, што папярэчце адзін раз, назірайце за ім, не будзе папраўляцца, тады трэба будзе другія меры прымаць. Гэта ўсё логіка ампутацыі. Калі гэтага не рабіць, то вось гэтыя хворыя члены касцёла, яны пачынаюць, хворыя члены супольнасці, яны пачынаюць нішчыць усё цела Христовае. Разумееце, калі, я казаў пра тое, што ніхто так не нішчыць цела Христовага, як святары. Калі святар пакажа людзям, што моладзі пакажа, што можна з алкаголем лазіць па дыскатэках альбо нават улезці ў блуд які, такая моладзь зразумее, што так можна. Яны лёгка эту інфармацыю прымуць. І вось гэтае гніллё, яно будзе распаўсюджвацца далей і далей. Калі святар спакойна курыць, не бачу этой праблеме, як нармальныя рэчы, не бачу этом граху. І ён пакажа гэтага іншым, іншыя таксама так будуць рабіць. Стойкія веры яны прызадумаюцца, што можа тут нешта не так усё-такі. Таму у двух ключах варта глядзець. Для мяне это нешта новае, это не я дадумаўся. Я вычытаў этот каментар, што я заўсёды ўспрымаю эту ампутацыю толькі ў адносінах да сябе. А оказывается, што это таксама адносіцца да цела касцёла, да цела Христовага, да касцёла. Пахвалёны Езус Христос.